Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Ці будзе ў Беларусі дэвальвацыя? А дакладней, калі ў Беларусі будзе дэвальвацыя? Нягледзячы на тое, што наш самы галоўны эканаміст увесь час спрабуе нас пераканаць у тым, што нікому ўжо гэтыя долары да еўра не патрэбны. Что евро, что доллар одно и то же. Ну, было до санкций. Сейчас ни доллар, ни евро никому не нужны. И это уже не только в Беларуси и России. Ну так, амаль нікому. Тым не менш, свет пакуль не спяшаецца пераходзіць на альтэрнатыўную валюту. Доля долара ў міжнародных разліках праз сістэму SWIFT все яшчэ складае каля 50%. У гандлёвых разліках каля 85%. Доля ж юаня ў абодвух выпадках каля 5%. Доля расійскага рубля. А вось расійскага рубля, моцнай рэгіянальнай валюты, штось у міжнароднай статыстыцы і не відаць зусім. Не кажу ўжо і пра беларускі рубель. Ввогуле, што да перспектывы долара. Разлік насельніцтва не супадае з разлікам Лукашэнкі. І гэта здаровы погляд на рэальнасць. За апошнія 20 гадоў беларускі рубель адносна долара патаннеў у 15 разоў. Ці эканамічнай моваю дэвальвацыя склала 1500%. Ці было гэта абавязкова? Не. Ці ёсць гэта нармальна? Вядома ж, не. У Польшы долар, як каштаваў 4 злоты на пачатку 2000-х, так і стаіць цяпер. І ў Чэхіі мясцовая валюта крона таксама важыць столькі ж, як і 20 гадоў таму. За долар трэба выкласці крыху больш за 20 кронаў. Таму нашыя перыядычныя дэвальвацыі былі зусім не абавязковымі. Гэта вынік цалкам авантурнай эканамічнай палітыкі. Што ж адбываецца цяпер? Чаму пра патэнцыйную дэвальвацыю папярэджваюць і незалежныя эканамісты, і нават Нацыянальны банк акуратна фіксуе рызыкі? Давайте паспрабуем разабрацца. Чым выкліканы ваганне курсу рубля? Усё проста. Долар – гэта тавар. І скачкі курсу здараюцца, калі парушаецца баланс. Калі рублёў робіцца больш, а долараў, адпаведна, менш. Эканоміка Беларусі моцна прывязаная да расійскай, і варта ў прагнозах улічваць тое, што адбываецца там. Як мы шмат разоў казалі ў «Атмасферы», ваенныя выдаткі там пагражаюць стабільнасці валюты. Проста зафіксуем гэтыя рызыкі. Але пагаворым сёння пра нашу мясцовую сітуацыю. Ці расце колькасць рублёў? А няго ж. Звярніце ўвагу. Белстат робіць справаздачу, што пры інфляцыі крыху вышэйшай за 5% заробак у краіне вырас на астранамічныя 20%. За кошт чаго? Беларусы сталі лепш працаваць, больш вырабляць? Так, але не з такой хуткасцю. Цяперашні рост заробкаў выкліканы выключна недахопам працоўных рук. Прадпрыемствы мусяць павышаць аплату працы без павелічэння выпуску прадукцыі і аказання паслуг. Розніца паміж ростам ВУП і ростам рэальных заробкаў паказвае менавіта гэты нездаровы працэс. Ну і адтуль жа павелічэнне спажывецкага крэдытавання. Яно ў нас за год вырасла практычна на чвэрць. Эканоміка не паспявае з такімі тэмпамі. Што мусіла б адбывацца ў выпадку здаровай, нерэгуляванай эканомікі? Тут разбярэцца і дзіця. Калі грошай стала болей, а прапанова тавараў не вырасла, то слушна. Мусіць вырасці тавараабарот, і раздробны гандаль у нас дзее цуды. Ён у нас рухавік эканомікі. Але яшчэ ж мусілі б вырасці і цэны. Але тут на нас за рогу накідваецца таварыш Богданов, кіраўнік Марх, пастаўлены пільнаваць цэны. І пільнуе. Цэнам расці не даюць. Пляскай мулаткі? Пачакайце, не спешайцеся святкаваць, ранавата яшчэ. Калі вы павялічылі заробак працаўніка, які ў вас нешта там на заводзе варыць ці скручвае, але вы не можаце падняць цану на прадукт яго працы, што адбудзецца? Ну так, у вас зменшыцца прыбытак. І эканоміка выдала. Законы яе працуюць як гадзіннік, і пры павелічэнні выручкі летась прыбытак прадпрыемству паменшыўся адразу на 17%. Нехта і зусім збанкрутаваў. Вось такі эфект. Грошы забралі ў прадпрыемства. Але калі на дзяржаўныя заводы у выпадку стратаў крыху пасварыцца, але зноў патрымаюць з бюджэта за народны кошт, а як жа? То прыватнікам такі прывілей не свеціць. Калі ты, вядома, не амкадор, тады і ў цябе таксама грашыма кінуць, не забудуцца. Такім чынам з гэтым разабраліся. Прадпрымальнікаў раскулачыць. Але што ж усё ж такі ў нас у гэтай самай краме, куды прыйшоў пакупнік
з вялікай колькасцю грошай і не знайшоў большай колькасці беларускіх тавараў. Што ён будзе рабіць? Так, рацыя. Ён будзе крывіцца і душыцца агідаю, але шукаць чагось імпартнага. Яно, вядома, не такое прыгожае, не такое якаснае, у рукі ўзяць брыдка. Але што ж рабіць, раз свайго айчыннага няма? Давядзецца браць басурманскае. Ці відаць гэта ў статыстыцы? Вядома ж, імпарт у нас расце значна хутчэй за наш экспарт. Як не б'юцца чыноўнікі, актыўна імпартазамяшчаюцца ад відна да відна, мала таго, што імпарт расце, дак ён жа, сволач такая, яшчэ і долю ў гандлёвым абароце адваёвае. Ну вось звярніце ўвагу. Імпарт калісьці займаў 39% па нехарчавым таварах, а сёння ўжо 42%. Мала? А вы ў маштабах краіны прыкіньце. Гэты некалькі адсоткаў – гэта сотні мільёнаў долараў. І ў гэты момант мы падыходзім да самага галоўнага. Адкуль краіна бярэ валюту? Менавіта штось карыснае прадае і купляе. А найважнейшым паказнікам устойлівасці курсу ёсць сальда, розніца паміж экспартам і імпартам тавараў і паслуг. Каб валюта наша была устойлівай, мы мусім больш прадаваць туды і менш купляць адтуль. Найбуйнейшыя беларускія дэвальвацыі і 2009 і 2011 былі прадказальны менавіта таму, што перад гэтым было відаць вось гэты разрыў паміж экспартам і імпартам. У 2010 годзе ён склаў катастрафічныя 8 мільярдаў долараў, што для нашай невялікай эканомікі было падобна да смерці. Дэвальвацыя 2011 года была рукатворна. Гэта была вынікам барацьбы за прыгожы паказнік. Заробак па 500. Готовьте $500 среднюю зарплату в будущем году. Трэба адзначыць, што былі ў нас і іншыя, занесеныя з Расіі дэвальвацыі 98 і з 2014. Але пра іх мы дамовіліся сёння не гаварыць. Такім чынам, тады, у 2010 годзе мы змагаліся за прыгожы паказнік – $500 заробку. І цяпер мы таксама змагаемся за прыгожы паказнік – рост эканомікі. І дзеля таго, каб Галоўчынка мог зрабіць справаздачу самому галоўнаму эканамісту, мы паставілі ўласную валюту ў вельмі рызыкоўнае становішча. І, дарэчы, становішча мог бы стабілізаваць прыцёк валюты ў выглядзе крэдытаў, таго ж МВФ. Але цяпер у нас такіх магчымасцяў і няма. Ніхто нам больш, акрамя Расіі, грошай не дае. Так, у нас ёсць уласныя валютныя запасы. Нешта каля 8 мільярдаў долараў. Але яны занадта малыя. Сённяшнімі часамі іх хопіць хіба што на пару месяцаў імпарту. Для параўнання, ва ўкраіне, якая ваюе, сёння гэты запас 40 мільярдаў долараў. У 5 разоў большы, чым у Беларусі. І таму грыўня пакуль стабільная. Ну як? Вы яшчэ не заблукалі ў развагах? Беларускіх рублёў ўсё больш. І больш і за кошт росту заробкаў, і за кошт павелічэння крэдытавання. Але гэты рублі не забяспечаны беларускімі таварамі і паслугамі. Гэта мусіла б выклікаць інфляцыю, бо інфляцыю значна вышэйшую за сённяшнюю, але цэнам не даюць адрэагаваць натуральным чынам. І таму падае прыбытак прадпрыемстваў, а імпарт расце хутчэй за экспарт. Галоўчынка планаваў зарабляць плюс 200 мільёнаў долараў за квартал. Такі быў план. Фактычна, ён страціў амаль 100 мільёнаў долараў за першы квартал гэтага года. Гэта толькі збоку здаецца, што эканоміка навука недакладная. У ёй, як у фізіцы, з'явы цалкам прадказальныя. Проста чыннікаў вельмі шмат. І калі зваліцца апошні каменьчык? І што менавіта пахісне вагі? Дакладна не можа прадказаць ніхто, як і тое, наколькі тыя вагі пахіснуцца. Гэта падлягае толькі прыблізнаму падліку. Але тое, што сённяшні рост і эканомікі і даходаў насельніцтва нездаровы, і ён мусіць скончыцца дэвальвацыяй, можна сцвярджаць адназначна. Бо тармазіць ніхто ж не збіраецца, дзеля вось гэтых лічбачак у справаздачах. Калі і наколькі? Не думаю, што адбудзецца нешта катастрафічнае. Усё ж кіраўнік Нацбанку Павел Калаур і ягоныя падначаленыя добра ведаюць сваю справу. Але грошы ў беларускіх банках па 13% гадавых я б усё ж такі не трымаў. А як вы думаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Ахмярович. Пабачымся праз тыдзень.